Добрага дня, спадарства! Мяне клічуць вінаград, і гэта гэтш вінаград. Тут я вам буду распавядаць пра падзеі Беларусі і свету, якія нейкім чынам мяне зачапілі. Пагналі! Дырэктар, ты хоць разумееш, як мне цяжка? У нас тут навінна-гумарыстычная перадача, а ў Беларусі з вясёлымі навінамі страшэнны дэфіцыт. Прыйдзецца распавядаць невясёлае. У суботу ў інтэрнэце з'яўляецца вось гэтае фота. На ім мы бачым, як Лукашенко уяўляе сабе перамовы. Усе ў турме, а ён адзін прыгажун. Конституцию, кажа, на вулицах не напишешь. Конституцию на улице не напишешь. Я на это смотрю шире, пытаюсь убедить не только ваших сторонников, но и все общество в том, что на проблему надо смотреть шире. На праблему трэба глядзець шырэй, кажаце. Праўда. А вось мне падаецца, што тут усё даволі відавочна. Выбары сфальсіфікаваныя, законы не працуюць. У рэзідэнцыі сидзіць несапраўдны прэзідэнт, а малпы ў масках збіваюць людзей на вуліцах. У любым выпадку мне падаецца, што гэтыя перамовы скончыліся прыкладна вось гэтай фразай. Ну, ці гэтай. Ты кто такой? Давай, до свидания. Таму што далей градус жорсткасці ў Беларусі рэзка вырас. Ага! Не жадаеце мяне прэзідэнтам прызнаваць, тады вось вам. У нядзелю ў Беларусі затрыманы больш за 600 чалавек. Ох уж гэтыя гадкія беларусы. Ты іх і за краты садзіў, і дубінкамі біў, а канстытуцыю яны з табой пісаць усё роўна не хочуць. И дикий же народ. Да. На наступны дзень намеснік міністра ўнутраных спраў спадар Казакевіч выпускае відэазварот, у якім кажа, што пратэсты радыкалізуюцца і пагражае прымяняць баявую зброю. Сотрудники органов внутренних дел и военнослужащие внутренних войск в случае необходимости будут применять спецсредства и боевое оружие. Спадар Казакевіч, ёсць ашчушчэнне, што ў вас праблемы з прычынна-выніковай сувяззю, бо гэта вашыя падначаленыя радыкалізуюцца, а любое дзеянне выклікае супрадзеянне. Ды наогул, пагражаць зброяй свайму народу? Ты что, с ума сошел? Но на наступны дзень сапраўдны прэзідэнт Беларусі Светлана Ціханаўская аб'яўляе народны ультыматум. Патрабаванняў усяго 3, і яны вельмі простыя. Спыніць гвалт, выпусціць усіх палітвязняў, ну і, вядома ж, адстаўка Лукашэнкі. Александр! Мне здаецца, што ў перамовах вы не вельмі моцны. Зусім. У панядзелак у Беларусі прайшоў марш пенсіянераў. Бабулі і дзядулі шпацыравалі, раздавалі піражкі, і ўсё было спакойна, пакуль не з'явіліся людзі ці не людзі у масках. Паслухайце, за апошнія 2 месяцы мы з вамі наглядзеліся рознага, і нас ужо цяжка здзівіць. Але вось гэта... Слухайте, грамадзяне-менты, паліваеце бабуль са свайго сіняга буса газам? Я зразумець не магу, як так атрымалася. Мы ж з вамі раслі ў плюс-мінус аднолькавых дварах. Мы хадзілі з вамі ў плюс-мінус аднолькавыя школы, і ўсякае бывала. І хуліганілі, і біліся. Але нават тады у нашых малалетніх неразумных галовах прысутнічала нейкая мараль, а тое, што робіце вы, гэта сорамна і дрэнна. Вось тут вы б'еце ляжачага у трох. Гэта, дарэчы, брат Дар'і Домрашавай. Няўжо на мапе Беларусі ёсць кропка, дзе падобныя паводзіны не лічацца сорамнымі?
Няўжо вы не памятаеце, што біць лежачага ў трох гэта западло? Карацей, я не ведаю, як вы ў люстэрка глядзіцеся пасля гэтага. Фу! Добра, стаміўся я злавацца, таму давайце перайдзем да чаго-небудзь пазітыўнага. У аўторак міліцыя затрымала Максіма Харошына па падазрэнні ў тым, што гэта менавіта ён разабраў той самы вадамёт. Потым у міліцыі яго моцна збілі, і хлопец апынуўся ў шпіталі. Ну і дзе ж тут пазітыў, Вінаград, спытаеце вы? А пазітыў тут вось у чым. Максім валодае крамай кветак у Мінску, і вось уже некалькі дзён запар туды стаіць велічэзная чарга. А працаўнікі распавядаюць, што яны ледзь паспяваюць распакоўваць скрыні з таварам. Мне вельмі падабаецца, у ва што ператвараецца мая Беларусь. Людзі не кідаюць адзін аднаго і гатовыя дапамагаць. Рэдакцыя «Гэта ж Вінаград» жадае Максіму выздараўлення, ну а беларусам хочацца сказаць ужо класічную фразу: вы неверагодныя. Дзяржаўнае тэлебачанне гаднаты завезла. У сераду на канале СТБ паказалі відэа, дзе амапаўцы кажуць, што гэта іх краіна і іх не запалохаць. Запугать меня и моих коллег никому не получится. Людзі адразу кінуліся рабіць мемы на гэтую тэму. Яно і зразумела. Чалавек у масцы з змененым голасам кажа, што яго не запалохаць. Ага, смельчакі так звычайна і паступаюць. Слухайце, той, хто мае рацыю і каму не страшна і не сорамна, той свой твар хаваць не будзе. Ну, як мы з вамі. А вось тыя, хто бязмежнічаюць і ведаюць пра гэта, вось яны імкнуцца свой твар схаваць. Ну нічога, ўсё жыццё ў балаклаве не праходзіш. Турэмшчыкі ў ЗША катавалі зняволеных дзіцячай песняй. Та ладно, кожны, у каго ёсць маленькія дзеці, ведаюць гэты адскі матыўчык. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark mommy. Як мы бачым, не толькі беларускія турэмшчыкі катуюць людзей. У Аклахоме было так. Вязняў выводзілі, апраналі ім кайданкі, сабе апраналі навушнікі і ўключалі гэтую песню. І так некалькі гадзін запар. Вы что, там с ума посходили или нет? Каб вы разумелі, падобныя рэчы ў ЗША прыроўненыя да катаванняў. Але ўзяў я гэтую навіну не проста так. Для мяне гэта асабістая гісторыя. Калі я сядзеў у Березінскім ІЧУ пасля выбараў, у адзін цудоўны дзень туды прынеслі калонку і паставілі яе каля маёй камеры. А потым на ўсю гучнасць уключылі вось гэта. Там, где зреет виноград зелёный, где кусты тополя и клены. Такі крэатыў за 14 год майго супраціву дыктатуры я бачу упершыню. Стаўлю 10 балаў за нестандартны падыход і 10 балаў за выбар песні. Ну а наогул, мелкія пакаснікі. Фу! На гэтай пазітыўнай ноце давайце будзем развітвацца. Ведзіце перамовы шчыра, паважайце старэйшых і падтрымлівайце адзін аднаго. Пека!